Всем привет, это Владимир Козлов, подкаст о Беларуси 90-х. Сегодняшний гость – это Павлюк Быковский, старший аналитик Media IQ. Мы договорились, что будем проводить этот эпизод на белорусском языке, тому пераходжу на беларускую мову. Вітаю, Павел. Прывітанне. Першае пытанне. Размову пра 90-х хацеў бы пачаць з нейкай папярэдняй гісторыі з 80-х, з эпохі перастройкі. Якія ўражанні засталіся ў цябе, Павел, ад таго часу, як ты ўспрымаеш яго цяпер? У час галоснасці перабудовы я быў старэйшым школьнікам, і тады ўсё віравала. Людзі адстойвалі чэргі, каб купіць свежы нумар газеты «Вечерні Мінск» у кіёску, бо гэта была газета, якую можна было купіць пасярод дня. Яна была больш свежая. Ганяліся за часопісамі «Аганёк», газетай «Московскія новости», каб даведацца всю праўду з таго, што пісалі у Маскве. І беларускія выданні таксама былі даволі моцныя і актыўныя. Вот у нас быў такі часопіс «Парус», раней ён был «Рабочая молодежь». Вот яго падпісчыкі былі па ўсяму былому Савецкаму Саюзу, таму ён аказаўся вельмі вялікім, і ён быў вельмі цікавым для моладзі таго часу. Пазней ён перафарматаваўся ў іншы часопіс, ужо пры незалежнай Беларусі пераўтварыўся ў беларускамоўны часопіс «Крыніца», ён стаў такі больш культурніцкі і эстэцкі, а тады гэта было месца, дзе можна было атрымаць магчымасць выразаць плакат ці заставку для відэакасеты, калі хто ведае, што это такое, з якой-небудзь гуртом, з якім-небудзь гуртом мясцовай часці ці штосьці падобнае, што было абсалютна неверагодна, бо у маскоўскіх часопісах такога не было, ды і ўвогуле тады ўсяго было не нахапацца. Вось. І гэта быў час, калі, напрыклад, мне не давялося здаваць іспыты па гісторыі у беларускай школе, бо аказалася, што гісторыю перапісвалі в газеце «Правда» кожны тыдзень, і да моманту здачы іспыта ў школе не атрымалася падрыхтаваць нас, бо як так можна? То, што было учора догмай, аказалася все не так. І Троцкі не такі кепскі, і Бухарин не такі кепскі, і яшчэ ёсць гісторыя Беларусі, все трэба разабрацца. І яшчэ важны момант быў, калі у літаратуры і мастацтве в газеце выйшаў часопіс Пазняка і Шмыгалёва пра курапаты, і гэта шмат у каго перавярнула ўяўленне пра тое, дзе мы жывем, як мы жывем і што ўвогуле ад нас хаваюцца. Добра, што ты згадаў часопіс «Парус». Канешне, добра яго памятаю. Гэта было тады, сам чытаў і быў падпісчыкам. І добра так было, што гэты часопіс выдаваўся недзе тут недалёка. У Мінску я жыў у Магілёве, тут 200 кіламетраў, і тут рэдакцыя гэтага «Паруса», але для мяне, для школьніка з Магілёва, гэта было як нешта з іншай планеты, як нейкія людзі, якія гэта робяць. У мяне не было ніякіх такіх кантактаў з такімі людзьмі. Але зараз гэта нейкі такі добры пераход да майго наступнага пытання ўжо пра беларускія СМІ 90-х. І пачаць я хацеў бы з тваёй кар'еры. Мы з табой пазнаёміліся ў 1996 годзе, калі ты працаваў у газеце «Беларускі рынок», дзе ты працаваў дагэтуль, і як ты навогул папаў у журналістыку і потым у беларускі рынок? У журналістыку я трапіў праз памкненне недзе нешта пісаць, і аказалася, калі я яшчэ будучы школьнікам напісаў нешта для «Чырвонай змены», мяне
рэдактар вельмі, так скажем, пяшчотна пахваліла, хоць і не надрукавала то, што я напісаў, і правільна рабіла, што не надрукавала. А вось уцягнуўся, у войску пісаў для чырвонай змены, прыйшоў з войска і пачаў працаваць у чырвонай змене. Гэта была камсамольская або маладзёвая газета, якая была на беларускай мове з аднаго боку, а з другога боку гэта было маладзёвае выданне, якое пісала пра ўсё. І у час самага пачатку 90-х яно разняволівалася. Вот толькі што адбыўся путч, пасля якога забаранілі кампартыю, ну, заадно і камсамол пазбавіўся вялікіх рычагоў уплыву на ўсё, а журналісты атрымалі магчымасць пісаць пра рознае. Я не магу сказаць, што не было дзіцячай такой напужанасці ў беларускіх журналістаў, асабліва дзяржаўных выданняў, але мы маглі бачыць такія публікацыі, якія раней і пазней, насамрэч, у дзяржаўных выданнях можна было не чакаць. І тады, вось калі я працаваў в чырвонай змене, пачалі з'яўляцца у тым ліку прыватныя выданні, і в адно з іх я пазней патрапіў. Гэта была газета «Свабода», яе выдаваў Ігор Герменчук. Ён у той момант быў супрацоўнікам агентства печаці новасці, РИА Новости і дэпутатам Верховного Совета. І так аказалася, што вось ты прыгадаў маю працу в беларускам рынке. Беларускі рынок выдаваўся в карпункце РИА Новости ў Мінску, і я ў гэты карпункт трапіў, бо працаваў з Герменчуком, але са сваім галоўным рэдактарам беларускага рынка я пазнаёміўся значна пазней. Так атрымлівалася, што у гэтым карпункце выдавалася шмат што, і калі, допустим, нейкія выданні маглі б мець нейкую проста камерцыйнае значэнне, то выданне газеты «Свабода» такого значэння не мела. Это была газета, у якой хацелі казаць пра тое, што нельга было пісаць у іншых. І вось тады Ігор Герменчук проста тлумачыў мне, маладому зусім зялёнаму журналісту, што вось тое, што кажуць на прэс-канферэнцыі, для нас не тэма. Для нас тэма, што не кажуць на прэс-канферэнцыі. Ну і гэта трошкі памяняла падыходы. А вось потым пасля газеты «Свабода» я трапіў на дзяржаўныя рады, была такая радыёстанцыя «Крыніца». Вось калегі працавалі в беларускай маладзёжнай, гэта был адзін фармат, а у нас был такі вот больш падобны на фармат інфармацыйна-забаўляльных перадач. Калі параўноўваць з нечым савецкім, то, напэўна, цяжка правесці дакладную паралель, то, напэўна, гэты фармат быў прыдуманы незадоўга да майго прыхода, бо тады у Беларусі у медыях, у тым ліку дзяржаўных, рабілі эксперыменты. І была эксперыментальная перадача «Ніка» на дзяржаўным тэлебачанні. Не памятаю, 23 гадзіны ці штосьці выходзіў выпуск навін, які рабіўся не дыктарамі, а журналістамі. Это было вялікім здзіўленнем, бо лічылася, што журналісты мусяць падносіць мікрафон, а дыктары чытаць тэкст. А тут все рабілася жывой чалавечай мовай. А вось беларуская маладзёжная гаварыла на тым варыянце беларускай мовы, які зараз называюць класічнай або трашкевіца. Ну, а мы на «Крыніцы» гаварылі, тое, што зараз называюць наркамаўкай, ці вот літаратурнай норме. І гэта было таксама даволі цікавыя падыходы, бо аказалася, што трэба пісаць мікрафонную папку, якую нават зацвярджае ваенны цэнзар, каб мы не выкрылі ніякіх ваенных таямніц, але мікрафонную папку мы пісалі адно, а в эфире адбывалася рэальная творчасць, мы размаўлялі з аўдыторыяй, з гасцямі. І гэта не былі запісы, это быў прямы эфір, што для Беларусі тады было вялікім здзіўленнем. У 95-м годзе мне давялося сысці з радыё, бо у новага кіраўніцтва Беларусі, нягледзячы на папулісцкія заявы пра тое, што я адпушчу журналістаў на волю і гэтак далей. Гэта казаў Александр Лукашенко перад тым, як прыйшоў да ўлады. Калі ён прыйшоў да ўлады, ён пачаў наводзіць парядак, як ён сабе разумеў, і аказалася, што лепей выбраць вольныя хлеба. І я пайшоў в беларускі рынок, ён тады называўся так, потым ператварыўся в беларусы рынок, такая філасофская назва, беларусы асобна, рынок асобна. Гэта калі Александр Лукашенко выдаў указ, які забараніў камерцыйным структурам мець назву в назве слова «Беларусь» або «беларускі». Вот мы так сталі беларусамі і рынкам.
Вось, і в беларускі рынок я трапіў у даволі цікавую сітуацыю. Калектыў быў собраны Вячеславам Хадасоўскім, былым кіраўніком карпункта АПН, былым кіраўніком аддзела ў агенцтве Белта, які займаўся навуковай журналістыкай, то бок даволі цікавая накірунак, які зараз, напэўна, цяжка прыгадаць, дзе ёсць. І вось гэтыя цікавыя людзі, з якімі ён працаваў раней, ён іх прыцягнуў да працы ў газету, і гэта былі нашы эксперты, да каго мы звярталіся па дапамогу. Ну і людзі пісалі в беларускі рынок пра тое, пра што зноў-такі не пісалі іншыя, бо гэта был момант, калі трэба было расказваць, як устроена эканоміка, і у нейкай ступені газета уяўляла сябе нейкі пераказ падручніка, бо трэба было расказаць нейкія азы. Я прыйшоў трошкі пазней, калі ўжо азы былі расказаныя, але сама класіка жанра, што для нас галоўнае не тыя, не сія, а менавіта чытачы. Чытача нельга падманваць, чытачу трэба даць магчымасць прыняць узважанае рашэнне, для гэтага ему даць факты з усіх бакоў і экспертызу з усіх бакоў, якую толькі можна прыцягнуць. І гэта было для мяне вельмі добрай школай. Вось ты узгадаў свабоду, беларускі рынок, а якія яшчэ былі выданні, якія з'явіліся ў той час, якія гралі нейкую ролю ў гэтым медыйным ландшафце? Вось беларускі рынок узнік у 90-м годзе, як пазашлюбнае дзіця РИА Новасці. Каб адкрыць выданне, трэба было атрымаць нейкія дазволы, і так аказалася, што калі сузаснавальнік ёсць з Масквы, то это вельмі добра, але сузаснавальнік не правёў ні капейкі грошаў, таму ён спрычыніўся толькі да таго, што беларускія структуры далі дазволы на працу на першым этапе. 90-й год это яшчэ Савецкі Саюз. У той жа час таксама прыватным чынам узнікла газета «Свабодныя новасці», і яна была вельмі важнай крыніцай інфармацыі для шмат каго. Але Сліпай заснаваў інфармацыйнае агенцтва «Белапан». Ён быў знаным журналістам «Знамя юнасці», это была дзяржаўная маладзёвая газета, але ён быў яшчэ адным з супрацоўнікам радыё «Свабода», які працаваў з рэгіёнамі, у яго была корэспандэнцкая сетка, і такім чынам ён проста прыдумаў утварыць інфармацыйнае агенцтва разам з калегамі, з якімі ён працаваў, і гэтая задумка аказалася вельмі важнай. Вот калісьці я рыхтаваўся да юбілея газеты «Беларускі рынок», вось пісаў сюды раздзел у кнігу, і чытаў падшывкі газеты за 90-й год і бачыў там ужо матэрыялы Белапана. Трошкі пазней узнікла беларуская дзелавая газета, ее стварыў Пётр Марцаў. Гэта газета аказалася не такой сухой, як беларускі рынок, дзе спрабавалі трымацца нейкага стандарта такой афіцыйнай падачы бізнес-інфармацыі і так далей, дзе было больш раздолля публіцыстыцы. І газета потым нарадзіла яшчэ некалькі іншых газет. У прыватнасці вельмі яскравае было з'яўленне газеты «Імя». Было цікавае з'яўленне газеты «ДСП». Гэта былі першыя журналісцкія расследаванні, якія былі сабраныя як адна газета. Але все гэта існавала не так доўга. Паралельна у нейкі момант людзі, якія працавалі ў БДГ, але некаторыя не працавалі ў БДГ, разам утварылі беларускую газету, і гэта быў яшчэ адзін накірунак, больш публіцыстычны, можа быць, ці больш такі лёгкі, і зноў-такі ён знайшоў месца сабе на рынку. І беларуская газета аказалася вельмі важным гульцом на рынку, бо былі людзі, якія хацелі з аднаго боку лёгкага чытва, з другого боку чытво, которое бы давала адказы для іх
у тым сэнсе, што гэта былі людзі, якія, можа быць, займаліся невялікім прыватным бізнесам, можа быць, займаліся мастацтвам там ці раптам у Беларусі з'явіліся вольныя рамёствы, і для гэтых людзей была трэба свая трыбуна, і гэта газета адыграла сваю важную ролю. І да апошняга моманту, пакуль я ведаю, існавала эта газета, там была карикатурки, такія малюнкі з зайцамі, которые нешта смешна тлумачылі важныя падзеі дня. Ну і адзін з сённяшніх пісьменнікаў, якія даволі папулярныя для беларускай аўдыторыі, ну і насамрэч не толькі беларускай аўдыторыі, бо яго выданні выходзілі у іншых краінах, і ў ЗША таксама. Віце Марцінович, Віктор Марцінович, ён быў намеснікам рэдактара беларускай газеты. Адзін з яго эпіцэтаў я люблю паўтараць пра адны з выбараў. Ён рассказал таким чином, что эти выборы были прозрачные аж до невидимости, рассказывая про то, что с одного боку стваралася иллюзия того, что всем все дозволено, все можно описывать и так далее, але при гэтым реальной борьбы не было, и при гэтым люди ведали, что вынік будзе прадказальны. Ну, то бок это все была иллюзия. И вот таким легким каламбуром, можно сказать, ён стварыў метафору, якая, ну, мне дадалася прыдатнай для цытавання ў шмат якіх англамоўных выданнях, ну, гадоў так, напэўна, 15 уже таму. Якую ролю ігралі гэтыя выданні? Як яны, я маю на ўвазе не дзяржаўныя выданні, як яны ўплывалі на грамадства, на грамадскую думку? Ну, тут можна казаць по-рознаму, бо ацэньваць уплыў можна па, напрыклад, сацыялагічных апытаннях, але тут трэба яшчэ будаваць такія гіпотэзы, што было важным фактарам, што паўплывала на выбар. Калісьці газета «Свабода» апублікавала вынікі галасавання на прэзідэнцкіх выбарах 1994 года з раскладам, за каго прагаласавалі, якія рэгіёны і так далей, і можна было заўважыць, што в Беларусі амаль ёсць падзел паміж усходнікамі і заходнікамі, што было неверагодна. Гэта тое, што расказалі ў газеце, але як, уласна кажучы, газета, у чым гэты ўплыў быў, чаму галасы падзяліліся? Былі рэгіёны, якія пазней далучыліся да БССР, і там трошкі іншая была сітуацыя з рэлігійнасцю, з працоўнай этыкай, чым у той тэрыторыі, дзе савецкая ўлада была на некалькі дзесяцігоддзяў даўжэй. Я не магу сказаць, што гэтае тлумачэнне вынікаў галасавання адзінае, былі яшчэ і іншыя, але нават гэта цяжка ацаніць, ці праўда так. А калі браць менавіта ўплыў газет на тыя або іншыя рашэнні, ну, ёсць прыклады, асабліва на пачатку 90-х, калі журналісты вырашалі чалавечыя праблемы сваёй публікацыі. Не толькі это был ремонт даха, на які у кагосьці не знаходзілася грошай, а пасля публікацыі знаходзілася магчымасць все зрабіць. Узнікалі такія неверагодныя гісторыі. Я бачыў, як незаконна звольненыя міліцыянеры ў 95-м годзе дзякавалі журналісту аднаго з незалежных выданняў за тое, што іх аднавілі на працы, напрыклад, бо ён разабраўся і так далей. Сёння ўявіць сабе, што лозунг «Міліцыя з народам» будзе гучэць вось так вот, не проста як лозунг, а як рэальная сітуацыя, што яны таксама ўразлівыя групы, каго могуць несправядліва звальняць з працы. Я прашу прабачэння, тут у меня кот носіцца. А якія былі асноўныя праблемы першых незалежных беларускіх СМІ? Ці можна казаць, што асабліва з пазіцыі сённяшняга дня яны былі не вельмі прафесіянальныя або у чымсьці нават наіўныя, ці не? Ну, па-першае, был іншы ўзровень праблем.
існаваў высокі дэфіцыт, с одного боку, ну, может быть, не дэфіцыт, была высокая патрэба ў грамадстве у доступе да гэтай інфармацыі, да гэтых публікацый. І людзі тады бесперапынна слухалі трансляцыі Верховнага Савета, нашага, раней савецкага, чыталі, падпісываліся на многія выданні, якія маглі не влазіць у паштовую скрыню. Некаторыя выданні былі дэфіцытнымі, іх чыталі тыя, хто мог дастаць і дзеліліся паміж сабой. І вось такая высокая запатрабаванасць, яна давала магчымасць не асабліва думаць пра тое, ну, як развіваць бізнес і гэтак далей. Гэта з той гісторыі, што ваткні кол у зямлю і ён закаласіцца. Пазней пачала узнікаць сітуацыя вялікай канкурэнцыі розных выданняў, але яна ж супала прыкладна з тым же самым часам, калі людзям стала ўжо такая не такая патрэбная інфармацыя, такая розная, разгалінаваная, з'явілася пэўная стомленасць ад таго, што пісалі, менш сталі сачыць за палітыкай, а палітыка — это асноўны хлеб журналістаў, бо, канешне, журналісты пішуць шмат пра ўсё, ну, ёсць амерыканскі тэрмін, што это журналістыка хлеба і масла, пра надзённыя праблемы, але дзеля вот гэтых надзённых праблем людзі рэдка набываюць газеты. А вось для таго, каб сачыць за тым, што мяняе іх жыццё, вот это так. І вот сачыць за гэтым сталі трошкі меней. Наконт таго, ці былі это прафесійныя выданні, безумоўна, не, бо у Савецкім Саюзе існавала школа сродкаў масавай інфармацыі і прапаганды, гэтыя рэчы не аддзяляліся, і нават мне яшчэ давялося канспектаваць працу Леніна партійнай арганізацыі партійнай літаратуры і рабіць з яе пэўныя высновы, як это мусіць працаваць. А што ўжо казаць пра людзей, якія былі старэй. Яшчэ была праблема, звязаная з тым, што стандарты, прынятыя на захадзе, былі малавядомыя. Ну, вот, напрыклад, сёння, ну, прынамсі, хто мінімальна ведае праблемы журналістыкі, ведае, што трэба аддзяляць у навінных матэрыялах факты ад меркаванняў. Журналіст не выказвае сваё меркаванне в навінах. Але тады пра такое нават і не задумываліся, і больш за тое, аўдыторыі вельмі падабалася, што у яго ёсць сваё меркаванне. І выдаваліся не newspaper, а viewspaper, то бок выданні, у якіх выключна меркаванні былі. А вось, да сітуацыі большай прафесіяналізацыі і уяўлення пра тое, як можна і як нельга працаваць, яшчэ быў пэўны прамежак часу. Мне давялося сутыкнуцца з праграмамі заходняга навучання беларускіх журналістаў. Калісьці я быў малпачка, якая вучыла, прысутнічала на трэнінгу і паказвала, як уключаць кампутер ці штосьці падобнае, а потым я праводзіў сам гэтыя трэнінгі. Бо аказалася, што это не такая страшная навука, з гэтым можна разабрацца, можна расказваць, як што працуе, як включаць камп'ютар, як карыстацца камп'ютарам, як шукаць інфармацыю в інтэрнэце. І потым аказалася, што трэба разбірацца ў тым, як пабудаваны СМІ на захадзе. Якую ролю яны іграюць з аднаго боку, это было вялікае пытанне, але вот як практычна гэта працуе, то мы раптам пачалі гэтым цікавіцца і абменьвацца інфармацыяй, праводзіць всякія трэнінгі, круглыя сталы і шмат што, і знаёміцца ў тым ліку з заходнімі падыходамі. Вось аказалася, што Ігор Граменчук в газеце «Свабода» абапіраўся на стандарты ў значнай ступені агентства печаці новости, РИА Новости цяперашніх, якія былі створаны як процівага агентству ТАСС, якое было дзяржаўнае, а гэта было, ну, типа прыватнае, створана творчымі саюзамі для таго, каб на захадзе гаварыць пра Савецкі Саюз так, як на захадзе ўмеюць чуць. І вось аказалася, што яны ведалі стандарты заходняй журналістыкі, проста гэта па-іншаму неяк у іх называлася. І яны ўмелі расказваць чалавечыя гісторыі, расказваць, чаму
чаму цікава наведаць Беларусь, напрыклад, ці штосьці падобнае. І все гэтыя гісторыі будаваліся якраз па стандартах заходніх. І калі я гэта вывучаў, то аказалася, што штосьці я ўжо ведаю з практыкі, хаця не ведаў, як называецца, а штосьці трэба было вывучаць. Было таксама цікава, што тады беларусы цікавіліся шмат якія медыа, у тым ліку заходнія, і іх журналісты прыязджалі да нас, была магчымасць ездзіць на розныя стажыроўкі, але тут праблема мовы. Калі мова кульгае, англійская, нямецкая, то было больш складана інтэгравацца. Але ну, вось шмат хто з нашых калегаў у той час пакарысталіся стажыроўкамі, навучыліся і ці зрабілі кар'еру ў заходніх медыях, ці прынеслі гэтыя стандарты в Беларусі, і гэтыя стандарты пачалі працаваць. Ну, то бок навучанне адбывалася такім больш практычным шляхам. Ну, а што адбывалася на журфаку БДУ? На журфаку БДУ таксама у іх адбылося вялікія крокі наперад да інфармацыйнай журналістыкі і у значнай ступені заходніх падыходаў, але, ну, да пары з бан ваду носіць. Цяпер ужо яны таксама займаюцца прапагандай і навучаюць менавіта гэтаму. Наступнае пытанне. А наколькі незалежнымі былі першыя незалежныя беларускія СМІ? Ці можна папракнуць іх у тым, што яны лабіравалі інтарэсы нейкага бізнесу або палітычных партый? І ці практыкавалася ли заказуха? Ну, глядзі, насамрэч былі яны розныя. Але Вінхуцкую дэкларацыю незалежных СМІ 91-го года тады, напэўна, ніхто не ведаў, бо не было інтэрнэта. Патрабаванні, якія сёння ёсць да таго, якія СМІ лічыць незалежнымі, напэўна, не все бы выканалі. Бо, ну, допустим, патрабаванне, каб не залежалі ад дзяржавы. Ну, тады, напрыклад, працуя на дзяржаўным радыё, мы лічылі сябе незалежнымі, бо в нашу рэдакцыйную палітыку кіраўніцтва не влазіла. Ну, аж да таго моманту, пакуль не разагналі нас. Вось. Але тады здавалася, што гэта падыход, які гарантуе незалежнасць. Другі момант – незалежнасць ад бізнеса. Ну, то бок, мы ведаем феномен алігархічных медыа Расіі, якія былі яскравыя, прыгожыя, можа быць, але яны ігралі на інтарэсы сваіх гаспадароў. Такое в Беларусі в поўнай меры не было рэалізаванае, але былі некаторыя выданні, дзе бізнес все-таки або рэкамендаваў нешта не рабіць, або наадварот нешта хваліць. Такія рэцыдзівы былі, але журналісты тады былі настроеныя, што так рабіць нельга, напустим, і падымалі шум з гэтай нагоды, і выдаўцы, рэдактары мусілі на гэта рэагаваць. Былі выданні, якія былі ангажаваныя ў палітыку, што таксама не адпавядае прынцыпам незалежнай журналістыкі. То бок, калі вы займаецесь палітыкай, то вы хутчэй палітычныя СМІ, то бок вы стаіце на барыкадзе, чым вы не ангажаваныя, не палітычныя. Ну, такія парушэнні таксама былі. Але вот, напрыклад, газета «Свабода», дзе рэдактарам быў Ігор Герменчук, пры тым, што ён быў сябрам БНФ, ён не заўсёды пагаджаўся з кіраўніком БНФ, Зеноном Пазняком, і былі спрэчкі наконт таго, што можна, што нельга, і для таго, каб рэалізаваць все, што трэба палітычнай структуры, у палітычнай структуры было сваё выданне «Навіны БНФ», дзе друкавалі все, што было патрэбна гэтаму выданню, а газета «Свабода» часам крытыкавала і Зенона Пазняка, і іншых. Тое ж самае адбывалася і ў іншых беларускіх выданнях, проста не адразу это склалася як сістэма, бо трэба было вучыцца на уласных спробах, памылках. Пакуль не набілі самі гузакі, то і не ведалі, што можна рабіць, а што нельга. Вось, напрыклад, у нейкі момант у Беларусі пачалі актыўна працаваць злівы інфармацыі. У газеты прыходзілі нейкія
таемныя людзі і прапаноўвалі дакументы, факты, штосьці падобнае. Мы не зусім тады разумелі, як правільна трэба рабіць журналісцкае расследаванне, для гэтага трэба было яшчэ навучыцца. Але вот, напрыклад, в беларускам рынку мы прыйшлі да высновы, што мы не можам друкаваць гэтыя слівы, бо іх амаль ніколі нельга праверыць. Калі ёсць дакумент, это ўжо штосьці. Можна праверыць, ці існуе гэты дакумент. Можа быць, часам можна знайсці тых, хто будзе гатовы гаварыць і даць дакладную інфармацыю, але вот нейкі дзіўны зліў інфармацыі гэта не тое. Іншыя былі выданні, якія не прымалі такую пазіцыю, яны публікавалі шмат што са зліваў, потым аказвалася, што частка было хлуснёй і з імі судзіліся. А часам бывало так, што гэтыя злівы неслі поўную праўдзівую інфармацыю, можа быць, пра нейкае скандальнае здарэнне, але не былі доказам для суда. І вось разабрацца, як правільна з усім гэтым працаваць, было складана. Наступнае пытанне. А як суіснавалі ў 90-е гады дзяржаўныя і недзяржаўныя СМІ? Ці была канкурэнцыя, ці якія былі адносіны? Глядзі, насамрэч, тут могуць быць розныя погляды на гэтую сітуацыю. Вот асабіста я быў заўсёды супраць таго, каб дзяліць журналістаў на чэсных і нячэсных і гэтак далей. Гэта была знешняя спроба нас сутыкнуць лбамі. Часцей за ўсё журналісты працавалі ў дзяржаўных выданнях, потым пераходзілі некаторыя з іх у прыватныя выданні, а некаторыя адразу пасля вучобы ці чагосьці, маладыя журналісты пераходзілі ў прыватныя выданні, але іх аднакурснікі маглі ісці ў дзяржаўныя выданні, і гэта не рабіла іх па розныя бакі барыкады. Проста у адных была самацэнзура, а ў іншых яе, можа быць, не было, ці нешта падобнае. Але палярызацыя у інфармацыйным поле Беларусі павялічвалася, і ў нейкі момант ужо стала цяжка трымаць сяброўства ў выданнях па розныя бакі барыкады. Хаця людзі быццам бы працавалі над адным і тым жа і маглі мець сваяцкія ці прыяцельскія адносіны, все ускладнялася. А 20-й год паказаў, што раскол адбыўся вельмі моцным. Ужо сёння цяжка ўявіць сабе працу адначасова ў дзяржаўным і прыватным выданні, што было вельмі распаўсюджана на пачатку 90-х, нават пачатку 2000-х. Бо у нейкі момант аказвалася, што, допустим, на дзяржаўным выданні ты маеш столь по заробку, ты больше не можешь зарабіць. Может быть, у тебя вялікі кабінет, может быть, у тебя там забеспеченыя добрыя умовы на працы, але калі хочаш зарабіць болей, табе трэба рабіць болей матэрыялаў, а іх няма дзе размяшчаць. І журналіст можа пайсці падпрацоўваць у прыватнае выданне, дзе столі такой няма, все, што гарыць, можа быць апублікавана. Іншае пытанне, што у нейкі момант прыватныя выданні сутыкнуліся з тым, што ім складана зарабляць грошы. Але на пачатку 90-х, нават на пачатку 2000-х, пакуль дзяржава не пачала манаполізаваць услугі распаўсюду друкаваных выданняў, адклікаць ліцэнзіі і так далей, як масавую з'яву, у прынцыпе, нікога это не хвалявала. І даволі шмат людзей працавалі і там адначасова. Вось. Цяпер такое вспомніць даволі складана, паверыць, што так магло быць, але так было. І у значнай ступені, калі я не мог патрапіць на нейкае важнае дзяржаўнае мерапрыемства, мне яно было патрэбна, мой дыктафон мог прынесці з сабой калега з дзяржаўнага выдання ці падзяліцца сваім запісам, каб я мог зрабіць сваю працу. І мы, канешне, канкуравалі, мы па-рознаму пра это пісалі, але вот такая салідарнасць і асабістая дапамога сустракалася. Сёння я не скажу, што гэтага няма зусім, але это стала вельмі мізерных
колькасцях праяўляцца. А якая была роля расійскіх выданняў у 90-е гады у беларускай медыйнай прасторы? Я памятаю, што яны прадаваліся ў 90-е гады, там «Извесце», нейкія яшчэ выданні. Якую ролю яны ігралі? Ну, глядзі, насамрэч, пакуль быў Савецкі Саюз, гэта было у значнай ступені выданні, якія пісалі больш вольна, як шмат каму здавалася, больш якасна. Напрыклад, в «Извесцях» быў такі аглядальнік Ота Лацис, за якім было цікава сачыць, іншыя выданні. Людзі хацелі іх чытаць. Потым узнікла сітуацыя: Беларусь незалежная дзяржава, Расія свая дзяржава. Гэтыя выданні ўжо узнікае пытанне, хто будзе аплачваць іх друк у беларускім доме друку. Бо раней іх перадавалі па фототэлеграфу, у Мінска друкавалі, а тут аказваецца, што КПСС не будзе это аплачваць, бо яе ўжо няма. Беларускі ўрад таксама не ў захапленні ад такой перспектывы. І тыя выданні расійскія, которые захацелі і смаглі, стварылі такія беларускіх дочак. «Комсомольская правда» в Беларусі, «Труд» в Беларусі, «Известия» і гэтак далей. Яны мелі свае выданні менавіта для беларускай аўдыторыі. «Аргументы і факты» в Беларусі. Яны друкаваліся ў Беларусі, яны размяшчалі беларускую рэкламу. Асноўная частка матэрыялаў там была расійская федэральная, першапачаткова, але потым пачало адрознівацца. У кагосьці з'явілася толькі адна старонка, прысвечаная Беларусі, бо трэба было лакалізаваць для беларускай аўдыторыі. А хтосьці пачаў рабіць амаль усю газету, ці всю газету, як «Комсомольская правда» рабіла для Беларусі. Там хутчэй, можа быць, расійскія поп-зоркі, там нейкая падзея, якая так ці інакш прыцягвала ўвагу беларускай аўдыторыі, а ўсё астатняе было беларускае. Беларускія врачі, беларускія спартсмены і так далей. І гэта было цікава, бо з аднаго боку гэта было падобна на беларускую журналістыку, а з другого боку нітачкі з магчымасцю штосьці памяняць, паўплываць на беларускае выданне все ж таки знаходзіліся ў Сунгоркіна ці там у яго папярэдніка в Москве. Як так ацаніць гэтую з'яву даволі складана. Што тычыцца тых выданняў, якія не змаглі знайсці апірышча в Беларусі і друкавацца тут, то яны раптам сталі страшна дарагімі. Людзі маглі іх чытаць в бібліятэках, бо бібліятэкі іх все яшчэ выпісывалі, але чалавек, які бы захацеў выпісваць па каталогу Роспечаці, што было даступна фармальна у каталогу Белпошты, ён наўрад ці купіў бы шмат выданняў. Гэта было часам на парадак даражэй, чым беларускае выданне, і даражэй, чым тое ж самае расійскае выданне в Расіі. Не памятаю дакладны год, але да 99-го года дакладна беларуская дзяржава спыніла рэтрансляцыю расійскіх радыёстанцый «Юнасць», «Маяк» і так далей, якія раней рэтрансліраваліся праз беларускі тэлерадыёперадаючы цэнтр. То бок іх можна было слухаць, як раней слухалі за савецкім часам заходнія галасы. А все астатняе было запоўнена ўжо беларускімі радыёстанцыямі. Часам гэта была нейкая супраца ці там нейкія сумесныя праекты, але все гэтыя FM-радыёстанцыі, якія ўзнікалі, камерцыйныя праекты, гэта ўжо была іншая гульня. Это ўжо было не тое, што «Юнасць», маладзёжны канал, там ці «Маяк», ці штосьці падобнае, што ішло наўпрост з Масквы. А калісьці яны былі на кропцы, на радыёкропцы ў кожнай кватэры. Гэта паступова вымяшчалася.
у нейкі момант нешта такое стало адбывацца з тэлебачаннем. Прычым таксама быццам бы на камерцыйных узніклі камерцыйныя пытанні, хто будзе плаціць за рэтрансляцыю. Ага, вы не хочаце плаціць за рэтрансляцыю, тады давайте мы будзем размяшчаць рэкламу. Ну ладно, размяшчайце рэкламу. А каб размяшчаць рэкламу, нам трэба права мяняць контент. Ну это ж рэклама. Ну і так узніклі НТВ в Беларусі, якое кіруецца Белтэлерадыёкампаняй, РТР в Беларуси, которая кируется телеканалом СТВ, и замест ОРТ узник телеканал ОНТ. У них был лозунг не вместо, а вместе, и, сапраўды, там было шмат контенту с российского телеканала, але все важные решения принимались наконт того, что ідзе да гледача, что не ідзе да гледача, у Мінску. У другой палове 90-х пасля прыхода да ўлады Лукашэнкі пачаўся ціск на незалежныя ЗМІ. Я памятаю, што спачатку гэта быў нават не палітычны тыск, гэта напрыклад, былі нейкія падатковыя прэтэнзіі. Як гэта працавала? Распавядзі, калі ласка. Ну, насамрэч, праблемы ў беларускіх выданнях былі і да прыхода да Лукашэнкі да ўлады, просто тады прыватныя выданні не так моцна адрозніваліся ад дзяржаўных, просто былі такія гетта свабоды у межах дзяржаўных выданняў, і здавалася, што яны аднолькавыя. Але самы вялікі ўзровень маніпуляцый пачаўся в перыяд, калі здымалі Станіслава Шушкевіча з кіраўніцтва Верховного Совета, і калі з Кепіча пачалі рабіць фігуру наш Пётр Миронович Машеров сегодня. Потым был выпад супраць дзяржаўных тэлеканалаў і радыёстанцый, таких вот, напрыклад, я працаваў на радыёстанцыі Крыніца, у нас памянялі кіраўніка, на беларускай маладзёжнай памянялі кіраўніка, калектывы ўзбунтаваліся, на дзяржаўных радыёстанцыях зрабілі страйк, і нічога не вярнулася. Але нас аб'ядналі в одну радыёстанцыю ў выніку, Радыё 2, і мы на момант выбараў сутыкнуліся з тым, што наша кіраўніцтва снялі, хтосьці байкатаваў, хтосьці штосьці рабіў, але вот это такое было у межах дзяржавы, дзяржава быццам бы заснавальнік мае права нешта рабіць. А вот ёсць парламенцкая народная газета, яна вольная. Ёсць газета «Звязда», яна хоць і дзяржаўная, але і парламенцкая, таму яна вольная. Ну а потым аказалася, што вольніцы ёсць мяжа, і калі дэпутат Сергей Антончык выступіў з антыкорупцыйным дакладам з выпадам пры гэтым на тых людзей, якія былі побач з Лукашэнкам, то гэтыя даклады паспрабавалі апублікаваць шмат хто з галоўных рэдактароў дзяржаўных газет, і гэта не адбылося. Друкарня зняла гэтыя артыкулы, і ў Беларусі ўзнік феномен белых плямаў. Выйшлі газеты, дзе на першых старонках і на старонках з працягам былі белыя плямы. Гэта был скандал. Гэты даклад, безумоўна, пазней апублікавалі, тое-сёе, але Лукашенко пачаў мяняць галоўных рэдактароў дзяржаўных газет, а прыватныя газеты, у іх пачалі ўзнікаць праблемы з распаўсюдам. Оказывается, что могут быть проблемы у друкарні. Друкарня вольны суб'ект гаспадарання, і неважна, што яна дзяржаўная, яна просто не хоча друкаваць газету, якая плаціць грошы, але працягвае друкаваць тую газету, якая мае запазычанасць і не плаціць грошы за то, што яе друкуюць, але яна дзяржаўная. Вось. Гэты факт здаваўся, такое пазіцыйныя баі, але што далей, тым болей пачалі ўзнікаць правакацыі супраць незалежных медыяў, у выніках якіх з'яўляліся судебныя працэсы пра тое, што яны зрабілі нешта недакладна. Хтосьці зліваў інфармацыю пра, допустим, прыватную маёмасць Віктора Шэймана,
потым аказвалася, што быццам бы все правільна, але юрыдычна это запісана на іншых людзей, таму газета праігрывае суд і на яе кладуць вялікія штрафныя санкцыі. Мы тады даведаліся, што у межаў у памерах штрафаў не існуе для юрыдычных асобаў, не існуе межаў для абароны гонару і годнасці чыноўнікаў, і выданні плацілі адзін штраф, другі штраф, закрываліся, адкрываліся пад іншай назвай. А вось мы з табой перакрыжоўваліся выданні Мінск Ньюс, калі не памыляюсь, то яно таксама шмат разоў мяняла назву, можа быць, не з палітычных прычынаў, але было важна, што калі цябе закрываюць, ці ты закрываешься, ты заўсёды можаш атрымаць новую ліцэнзію. А потым аказалася, што ты ўжо не можаш атрымаць ліцэнзію, бо для того, каб стаць галоўным рэдактарам, трэба быць галоўным рэдактарам, і мець стаж галоўнага рэдактара, і гэтак далей, гэтак далей. Былі гісторыі, калі, асабліва в рэгіёнах, это праяўлялася, што прэзідэнцкая вертыкаль на месцах узгадняла, а ці трэба нам у горадзе з'яўленне новай прыватнай газеты. Яны казалі, не бачым мэтазгодным. Не мэтазгодна, значит, навошта нам рэгістраваць эту газету. У Мінску так не было, але в рэгіёнах такое было. І чым далей, тым болей. І мы яшчэ сутыкнуліся з менавіта эканамічным ціскам, калі улады пачалі збіраць асноўных рэкламадаўцаў, а не сакрэт, што ў значнай ступені это былі банкі, мабільныя аператары пазней і гэтак далей. Іх была абмежаваная колькасць. Ім проста казалі, мы вам вельмі не раім размяшчаць рэкламу ў такіх-то і такіх-то выданнях. Потым гэтыя абмежаванні раптам знікалі, не таму, што іх адмянялі, бо іх юрыдычна і не было. Проста так ці інакш рэкламадаўцы звярталіся туды, дзе рэклама працавала. Проста пераставалі баяцца это рабіць. Гэта таксама было важным фактарам. То бок, калі казаць пра закручванне гаек, то мы ўвесь час бачылі, што нешта такое адбываецца. У чым падвох таксама можна было зразумець, але ніколі не здавалася, што калі ты маеш пасведчанне журналіста, цябе менавіта за гэта і затрымаюць. Вось у 2020 годзе да гэтага дайшло. Але як маё ўражанне, яно такое, што гэта закручванне гаек было паступовым. Мне вось нядаўна трапіліся сканы газеты «Імя», пра якую ўжо казалі, за 1998 год. І там, напрыклад, былі калажы, карыкатуры на Лукашэнку. Тады такое яшчэ было магчыма. А калі яно ўжо перастала быць магчымым, ці быў нейкі водападзел? Глядзі, калісьці я размаўляў з аднім чыноўнікам на той момант. Александр Федота тады быў чыноўнікам, і ён быў кіраўніком управлення грамадска-палітычнай інфармацыі ў адміністрацыі прэзідэнта. І проста па душах мы казалі пра тое, што Лукашенко не разумее, што калі на яго малююць карыкатуру, ён цікавы для грамадства. А калі ўжо перастаюць карыкатуры маляваць, анекдоты прыдумляць, жартаваць яго, то, значыць, яго можна спісваць, ён нікому не цікавы. Яму здавалася это абразлівым, і пераламіць гэта не атрымалася. Першапачаткова жарты пра Лукашэнку былі і ў дзяржаўных СМІ. Вось я памятаю газету «Звязда» з загаловкам, калі Лукашенко сфарміраваў першы ўрад, і там было «Кабінет міністраў». Обыгрывалось то, что фактично все, кто был у Кебича в кабинете министров, в Совете министров, то натрапили в кабинет министров. И это было магчыма. Потым это стало немагчыма ў дзяржаўных СМІ. Потым аказалася, што выданні, якія друкуюць карыкатуры і іншыя выпады супраць Лукашэнкі, не знаходзяць магчымасці друкавацца в Беларусі, яны пачалі друкавацца ў Вільні, іх вазілі праз літоўскую мяжу, але беларуская мытня перыядычна спыняла выпуск, і это падрывала магчымасць распаўсюду. То бок, калі вы размяшчаеце рэкламу, вы маеце абавязак перад рэкламадаўцам. Калі вы маеце падпісчыка, вы маеце абавязак перад падпісчыкам. А тут яны не атрымліваюць выданне, ці атрымліваюць яго з вялікім спазненнем.
І вось маё апошняе пытанне. Якое ў цябе засталося агульнае ўражанне ад беларускіх 90-х? Ці было гэта часам свабоды, якая раптоўна скончылася, або часам упушчаных магчымасцяў, або ты бачыш гэта нейка па-іншаму? Ну, тут працуюць некалькі фактараў, таму, па-першае, я быў трошкі маладзей, чым цяпер, і тады все здавалася вельмі важным, новым і цікавым. Гэта быў перыяд пасля вот такого усплеска галоснасці, калі раптам сталі гаварыць пра тое, што раней было табу, і межы свабоды былі невядомыя. І аказалася, што ёсць шмат таго, што я ніколі не ведаў, пра тое, што адбываецца тут пад носам. Я жыву ў зялёным лузе, а побач знаходзяцца курапаты. Ну, гэта таксама можа быць непрыемнае, але все ж таки адкрыццё. І такіх вот адкрыццяў рабілася шмат. І шмат з таго, што у той час можна было рабіць, часта рабілася ўпершыню. Для мяне быў першы прямы эфір, першая праца у незалежнай газеце, першыя вот такія крокі. Ну, першы інтэрнэт, дарэчы, тады з'явіўся, і дзе ён з'явіўся? Ну, канешне, журналісты былі адны з першых, хто пачаў, ну, прынамсі, працаваць за камп'ютарамі. Я калісьці працаваў на пішучай машынкі, а потым аказалася, што за камп'ютарам рэдагаваць так значна прасцей і набіраць. Вось. В інтэрнэце аказалася, што мы можам не мець межаў і збіраць інфармацыю адкуль заўгодна, абы яна там была, і першая праблема была, як это каталагізаваць. З'явіліся каталогі, а потым аказалася, што увогуле асноўны чытач, асноўны глядач ужо знаходзіцца в інтэрнэце. І я не магу уявіць сабе сёння час без інтэрнэта, хаця я ў ім жыў. Просто тады шмат што можна было паступова даведвацца з папяровых газет, і яны былі вельмі цікавыя. А зараз шквал інфармацыі, які ў нас ёсць в інтэрнэце, ён таксама ўжо не такі, ўжо можа быць у нейкай ступені цікавы, бо вельмі шмат ёсць інфармацыйнага шуму і паўтораў. Вось на пачатку 90-х, здаецца, інфармацыйнага шуму было значна меней, бо тады, ну, нельга было задаволіць тую патрэбу в інфармацыі, якая была. Ну і крыніцаў ўсё ж такі такіх вот, якія бы рабілі адно і тое ж, было значна меней. А вось сёння ёсць рознае, і ёсць пэўнае расчараванне і недавер да журналістыкі, якія транслююць людзі, якія не сочаць за навінамі ў значнай ступені. Не яны вінаватыя, проста у іх змянілася стаўленне да нашай прафесіі і змянілася патрэба ў атрыманні навінаў штодня. Ну, навошта штодня даведавацца, што адбываюцца нейкія новыя рэпрэсіі, ці адбываецца нешта кепскае з экалогіяй, ці адбываецца нешта кепскае з эканомікай. Было цікава, калі навіны мянялі наша жыццё, часам это было страшныя перамены, а часам это было змены да лепшага. І вось такіх вот абсалютна новых, сверхновых падзеяў, якія бы адкрывалі гарызонты, сёння меней. Але, ну, не дай бог, калі будуць нейкія вельмі кепскія навіны, то людзі вернуцца да навін. Дзякуй, Паўлюк, дзякуй за размову. Таксама хочу сказаць, што у Паўлюка ёсць свой падкаст «Безнадзейна з Паўлюком». Спасылка будзе ў апісанні. Дзякуй і да пабачэння. Дзякуй вялікі.